Евангелле паводле Мацвея. Калі натоўп быў накормлены, Езус загадаў вучням сесці ў човен і плысці ўперад яго на другі бераг, пакуль ён адпусціць людзей. Адпусціўшы народ, Езус падняўся на гару памаліцца асобна. Калі настаў вечар, заставаўся там адзін. Тым часам човен ужо адплыў шмат стадыяў ад берага, і кідалі яго хвалі, бо вецер быў супраціўны. У 4-ю чварту ночы ён пайшоў да іх, ідучы па моры. Калі ж вучні убачылі, як ён ідзе па моры, спалохаліся і казалі: «Гэта прывід». І ад страху закрычалі, але ён адразу загаварыў з імі і сказаў: «Будзьце адважнымі, гэта я, не бойцеся». Пётр сказаў яму ў адказ: «Пане, калі гэта ты, загадай мне ісці да цябе па вадзе». Ён жа сказаў: «Ідзі». Выйшаўшы з чоўна, Пётр пачаў ісці па вадзе і падышоў да Езуса. Але, адчуўшы моцны вецер, спалохаўся і, пачаўшы тануць, закрычаў: «Пане, ратуй мяне». Езус адразу ж працягнуў руку, схапіў яго і сказаў: «Малаверны, чаму засумняваўся ты?» Калі яны ўвайшлі ў човен, вецер сціх. А тыя, хто быў у чоўне, пакланіліся яму і сказалі: «Ты сапраўды Сын Божы». Пераправіўшыся, яны прыбылі ў зямлю Генезарет. Калі ж людзі той мясцовасці пазналі Езуса, яны разнеслі вестку па ўсёй той ваколіцы і прыносілі да яго ўсіх хворых і прасілі яго, каб хоць дакрануцца да краю плашча ягонага. І тыя, хто дакрануліся, былі аздароўлены.